Кніга прарока Езекіля, раздзел 3. І сказаў ён мне: «Сын чалавечы, з'еш усё, што атрымаеш, з'еш гэты скрутак і ідзі прамаўляць да ізраэльцаў. І адкрыў я вусны свае, і ён даў мне з'есці той скрутак, кажучы мне: Сын чалавечы, хай чэрава тваё наесца, і хай напоўніцца нутро тваё гэтым скруткам, які я табе даю. Ды я з'еў яго, і стаў ён у вуснах маіх салодкі, як мёд. І сказаў ён мне: Сын чалавечы, ідзі дадому Ізраэля і гавары ім словамі маімі, бо пасланы ты не да народа з цяжкай і незразумелай мовай, якіх не мог бы ты зразумець, але да дому Ізраэля. І не да многіх народаў з незразумелай і невядомай мовай, размоў якіх ты не можаш зразумець. Размоў якіх не можаш ты зразумець. І каб да тых ты быў пасланы, яны слухалі б цябе. Аднак дом Ізраэля не захоча цябе слухаць, бо мяне не хочуць слухаць. Бо ўвесь дом Ізраэля мае цвёрды лоб і закамянелае сэрца. Вось даў я табе твар дужэйшы, чым іх твары, і чало тваё цвярдзейшае, чым чало іх. Даў я табе твар, як дыямент, і цвярдзейшы за крэмень. Не бойся іх, і не палохайся твару іх, бо яны упорысты народ. І сказаў ён мне: Сын чалавечы, усе словы мае, якія сказаў я табе, вазьмі ў сэрца сваё і слухай вушамі сваімі. Ды ідзі ўвайдзі да перасяленцаў, да дзяцей народа твайго, і прамаўляй да іх, і кажы ім: гэта кажа Господ Бог. Ці будуць слухаць, ці пагардзяць. І схапіў мяне дух, і пачуў я за сабой водгук страсення вялікага, калі слава Господа падымалася з месца, на якім прабывала. І пачуў я гук крылаў істот жывых, якія біліся адно аб адно, і водгук колаў, якія каціліся за жывымі істотамі, і водгук страсення вялікага. А дух падняў мяне і забраў мяне. І пайшоў я раздражнённы ў абурэнні духу майго, бо цяжкая рука Господа супачувала на мне. І прыйшоў я да перасяленцаў у Тель-Абіб, да тых, якія пражывалі над ракою Кебар. І сеў, дзе яны сядзелі, і застаўся там, уражаны на 7 дзён між імі. А калі мінула 7 дзён, прамовіў да мяне Господ, кажучы: Сын чалавечы, я паставіў цябе вартаўніком над пакаленнямі Ізраэля. І пачуеш ты слова з вуснаў маіх, і папярэдзіш іх у маё імя. Калі я скажу бязбожніку: смерцю памрэш, а ты яго не перасцеражэш і не прамовіш да яго, каб адвесці яго ад яго бязбожнай дарогі і захаваць яму жыццё, бязбожнік той памрэ з прычыннай правіннасці сваёй, а я цябе зраблю адказным за яго кроў. Калі ж перасцеражэш бязбожніка, і ён не адвернецца ад сваёй дарогі ліхой, то памрэ ён менавіта ў злачыннасці сваёй, а ты вызваліш душу сваю. Але калі і справядлівы адступіцца ад сваёй справядлівасці, дапусціцца злачыннасці, то я перашкоджу яму, ён памрэ, бо ты не перасцярог яго, ён памрэ ў сваім граху. Справядлівасць, якую ён рабіў, не будзе яму залічана, цябе, аднак, зраблю адказным за яго кроў. Калі, аднак, перасцеражэш справядлівага, каб справядлівы не грашыў, і калі ён не дапусціцца граху, то, напэўна, застанецца пры жыцці, бо перасцярог ты яго і вызваліў сваю душу. І супачыла на мне рука Господа, і ён сказаў мне: Устань, ідзі на поле, і там я буду з табою гаварыць. Ды я ўстаў і пайшоў на поле, і вось там была слава Господа, такая, як слава, якую я ўбачыў над ракою Кебар, і я ўпаў на твар свой. Увайшоў у мяне дух і паставіў мяне на ногі мае, і размаўляў ён са мною, кажучы мне: ідзі і зачыніўся ў сваім доме. І ты, сын чалавечы, вось будуць ускладзены на цябе вяроўкі, і ты будзеш звязаны імі так, што не зможаш пайсці ў іх. І я зраблю, што язык твой прыстане да паднябення твайго, і будзеш ты нямы, і як быццам не будзеш іх больш дакараць, бо яны народ упорысты. Калі ж я буду гаварыць да цябе, адкрыю табе вусны і скажаш ім: гэта кажа Господ Бог. Хто хоча слухаць, хай слухае, а хто пагарджае, той хай пагарджае, бо гэта народ упорысты.